Аўтадарожныя пункты пропуску Брузгі і Бераставіца чакае поўная мадэрнізацыя лакальных вылічальных сетак з заменай усяго сервернага абсталявання і спадарожнай тэхнікі. Стане гэта магчымым у рамках міжнароднай тэхнічнай дапамогі, падпісанай грудзенскай рэгіянальнай мытняй і еўрапейскім саюзам. Гаворка ідзе пра грантавы кантракт па праекце міжнароднай тэхнічнай дапамогі паляпшэнне аперацыі кіравання мяжой у аўтадарожных пунктах пропуску Брузгі і Бераставіца. Рэалізацыя пройдзе сумесна з падляскім ваяводствам Польшчы у рамках праграмы трансгранічнага супрацоўніцтва Польшча-Беларусь-Украіна на 2014-2020 гады. Уклад Еўрапейскага саюза па праекце складзе каля мільёна еўра. Праведзеная мадэрнізацыя вылічальных сетак, як разлічваюць эксперты, пасадзейнічае ўмацаванню бяспекі на беларуска-польскай мяжы, скарачэнню часу правядзення аперацыі кантролю, паляпшэнню эфектыўнасці мытных працэдур. Редактор